слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – 3 пытання. Неяк я з сям'ёй ехаў у аўтобусе ў царкву. Гэта была велікодная раніца. Жанчына зайшла ў грамадскі транспарт на прыпынку са словамі «Христос уваскрос». З розных месцаў чуліся адказы «Сапраўды ўваскрос». Чалавек своечасова скарыстаўся магчымасцю. Яму выпаў шанец нагадаць усім пра выратавальніка свету, і ён зрабіў гэта. У грэцкай мове ёсць 2 словы, якія апісваюць час. Хронас – незваротны бег стрэлак, і кайрас – шанец. Не сакрэт, што ў вызначаны час нам выпадае шанец змяніць сваё жыццё. Евангеліст Лука распавядае гісторыю пра тое, як вучні Хрыста ідуць па дарозе. Яны пакінулі Іерусалім і накіроўваюцца ў горад Эмаус. Аўтар Евангелія распавядае, што іх непакоіць адна падзея, і яна паўплывала на іх. Яны спрабуюць яе асэнсаваць. У дарозе да іх далучаецца Христос. Яны яго не пазнаюць. Вось дыялог паміж імі. Ён жа кажа ім, што гэта за словы вы гаворыце між сабою ідучы і чаму вы панурыя? Адказваючы адзін з іх на імя Клеопа, сказаў яму, «Ці ты адзін з вандроўнікаў у Іерусаліме не ведаеш, што сталася ў ім у гэтыя дні?» І ён сказаў ім, «Што?» Яны ж сказалі яму, «Пра Ісуса з Назарэту, які быў прарок, магутны ў справе і слове перад Богам і ўсім народам». Жыццё – гэта розныя пытання. Іх боль і трагедыя адлюстроўваюцца на нашым твары. Караніш у сэрцы. Смерць Хрыста, якая папярэднічала ў воскрэсенню, доказ трагедыі нашага грамадства. Смутак – адзнака падзей. На жаль, вучні бачылі іх у няслушным святле. Ці маглі вучні Ісуса ў тую нядзельную раніцу адказаць сцвярджальна і радасна «Сапраўды ўваскрос»? Маглі, але не адказалі, таму што не верылі. Жанчыны прынеслі вестку пра ўваскрэсенне, а яны сказалі ім, што гэта пустыя словы. Евангеліст Лука лекар, ён выкарыстоўваў слова, якое ў медыцыне апісвае лахаманкавае трызненне хворага. Іншымі словамі, вучні ўспрынялі словы жанчын як пустую гутарку і нейкае глупства. Раніца, калі Ісус сустрэўся з вучнямі, была раніца нявер'я, сумневу, страху. Чаму? Яны былі сведкамі, бачылі на свае вочы ўсё. Ён увайшоў у гісторыю іх памяці, як той, каго бичавалі, раскрыжавалі і пахавалі. Чаканне і надзеі разбурыліся. Грабніцу не адчыніць, мінулага не вярнуць. Нам жа з вамі ясна, грабніца пустая. Выратавальнік жывы. Гэту думку анёл спрабаваў данесці коратка. Яго няма тут, ён сапраўды ўваскрос. У гэтым сэнс нашай веры. Мёртвы выратавальнік нікому не дапаможа. А ёсць у чым дапамагчы. Мы ў свеце нявызначанасці. Змагаемся са страхамі, супрацьстаім хлусні. Христос напісаў новы раздзел. У чацвер ён абмыў ногі, у пятніцу ён абмыў сэрца, у нядзелю змяніў свет. Нам відавочна, што без вялікага дня не было б уваскрэсення. Але ў той момант сустрэчы вучні гэтага не разумелі. І ён сказаў ім, «О, бяздумныя і павольныя сэрцам, каб верыць усяму, што гаварылі прарокі. Ці ж не гэтак трэба было цярпець Хрысту і ўвайсці ў славу сваю?» І пачаўшы ад Майсея і ўсіх прарокаў, тлумачыў ім усё, што напісана пра яго. Давайце вернемся да 3 пытанняў. Іх цалкам мог абмяркоўваць Христос з вучнямі на той дарозе. Першае пытанне – што значыць Пасха ў старым запавеце? Трэба прыгадаць гісторыю ізраільскага народа.
Егіпет, Майсей, 10 пакаранняў, апошняя кара – смерць першынцаў. Не было пахаванняў у тых хатах, на вушаках дзвярэй якіх была кроў ягня. Гісторыя суда – гэта гісторыя выратавання. Пасха, Песах – значыць мінуць, перасягнуць, пераступіць. Анёл-згубіцель мінуў. У егіпецкіх дамах плач, у габрэяў радасць. У чым розніца? Не ў рэлігійным рытуале, у веры ў слова Бога. Для мяне урок 22-го года ў тым, што маё нявер'е абражае Господа. Гэты урок я бачу і ў старым запавеце. Перш чым па зямлі ханаанскай пойдзе Якаў, і яна стане ўласным домам для Ізраіля ў часы Ісуса Навіна, яе верай заваёўваў Аўраам, арганізоўваючы ахвярнікі, месцы пакланення Богу. Наша вера ў Божыя словы і Божыя справы запускае неверагодныя працэсы на зямлі і ў нябёсах. Так было і ў першую Пасху. Пасха ў старым запавеце – гэта выратаванне праз веру. Другое пытанне – што значыць Пасха ў новым запавеце? 1 Карынфянаў, 5 раздзел, 7 верш. «Пасха наша Христос, заколены за нас». Ісус стаў гэтым пасхальным ягнём дзеля нас. Дзякуючы яму мы можам жыць. Вялікдзень быў у цэнтры набажэнства першаапостальскай царквы. На кожным служэнні вернікі прыгадвалі смерць Хрыста і дзякавалі яму за ахвяру. 2020 год быў складаным годам. Пандэмія, каранавірус, новыя умовы жыцця. У Рыа-дэ-Жанейра на Вялікдзень знакамітую статую Хрыста з дапамогай падсвятлення апранулі ў адзежу лекара. І на шматлікіх мовах высвяцілі слова «дзякуй». Так вырашылі падзякаваць лекараў. Гэта сімвалічна, таму што Христос – найвышэйшы прыклад ахвярнасці. Сёння ў Еўропе ад 15 да 20 мільёнаў жыхароў з Беларусі, Украіны, Расіі і іншых краінаў. У Беластоку царква працуе з беларусамі, няверуючымі. Там хрысціяне лічаць, што па якіх бы прычынах не аб'ядноўваліся людзі з Беларусі, палітычных, культурных, нацыянальных, аздараўляе толькі царква і ахвярнасць хрысціянаў. З пачатку вайны паміж Расіяй і Украінай тэрыторыю нашай краіны перасяклі шмат бежанцаў. Цэрквы ўключыліся ў гэты працэс. У шматлікіх спусцілі царкоўныя касы, але хрысціяне працягваюць служыць матэрыяльна і адкрываюць свае дамы для людзей. Наколькі мацней становяцца нашы словы і справы, дзякуючы правільнай матывацыі, дзеля жывога Хрыста і жывога Евангелія. Пачалося ўсё з Господа Ісуса. Ён загадаў вучняў на апошнія вечары: «Любіце адзін аднаго, як я палюбіў вас». Пасха ў новым запавеце – гэта служэнне. Трэцяе пытанне – што значыць Пасха, ці лепш Вялікдзень для мяне? Гэта адносіны. У Менску каля Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі стаіць помнік Францыску Скарыні. Як скульптары ўбачылі яго? У адной руцэ Біблія, іншая паднята ў малітве. Беларусам патрэбныя адносіны з Богам і Бібліяй. Сапраўды, Святое Пісанне задае няпростае пытанне для сэрца. Маё Евангелие – гэта тое, што я перажыў асабіста. Ці сталі падзеі, злучаныя з Хрыстом, важнымі падзеямі для майго жыцця? Христос не мінуў нас, важна не мінуць Хрыста. Павел піша: «Бо вы ведаеце ласку Господа нашага Ісуса Хрыста, што Ён, быўшы багатым, збяднеў дзеля вас, каб вы яго убоствам узбагаціліся». Што гэта за ўзбагачэнне? Пакорлівае сэрца. Ян пісаў: «Калі прызнаем грахі нашыя, Ён верны і праведны, каб дараваць нам грахі і ачысціць нас ад усякае неправеднасці». Ці зможам мы адапхнуцца ад старых берагоў да новых горизонтов? Вера Кушнир писала: «Но Бог не отнят, Он как прежде есть. Беги к Нему, бери Его руками. Его нельзя отнять, как совесть или честь. Он жив, Он наш, Он в нас, Он с нами». Ад адказу на пытанне, што значыць Вялікдзень для мяне, і залежыць, ці прыйдуць у наша жыццё змены.
У аднаго з вучняў на дарозе ў Эмаус было імя Клеопа. Перакладаецца яно проста змена. З Клеопай яна здарылася, калі ён зразумеў, што побач з ім жывы выратавальнік. Вялікдзень для мяне – гэта адносіны. Ісус выратаваў нас. Ісус паслужыў нам. Ісус чакае адносін з намі. Не ведаеце яго? Ваш кайрас – шанец сустрэцца з жывым выратавальнікам. Ведаеце яго? Ваш кайрас – шанец яшчэ больш яго любіць. Я счастлив, что везде Иисус живет во мне, и сердце наполняет радостью. Я пою, я счастлив с Ним, Христом моим. Не обещал Христос, меня к себе возьмет, где хор небесных ангелов всегда Христу поет, но я и там хвалу воздам. Я буду славить, Иисуса славить, что мой Спаситель живет во мне. Всегда я с Ним не разлучим, когда Спаситель живет во мне. Если вдруг беда нагрянет на меня, опора и спасение Иисус лишь для меня. Всегда со мной Спаситель мой. Не трудно на земле, когда я с Ним везде. Доверчиво веряю я Ему свою судьбу. Со мной Спаситель, в Нем все могу. Я буду славить, Иисуса славить, что мой Спаситель живет во мне. Всегда я с Ним не разлучим, когда Спаситель живет во мне. Я буду славить, Иисуса славить, что мой Спаситель живет во мне. Всегда я с Ним не разлучим, когда Спаситель живет во мне. Я буду славить, Иисуса славить, что мой Спаситель живет во мне. Всегда я с Ним не разлучим, когда Спаситель живет во мне. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.